Рабочая сустрэча кіраўнікоў мытных службаў Беларусі і Польшы адбылася напярэдадні ў пункце пропуску Казловічы брэсцкай мытні. У рамках сустрэчы былі абмеркаваны найбольш актуальныя пытанні і перспектывы супрацоўніцтва абедзвюх мытняў. Асноўная мэта – паскарэнне і спрашчэнне пры перасячэнні мытнай мяжы. Падчас рабочай сустрэчы кіраўнікі мытных службаў Беларусі і Польшы абмеркавалі цэлы шэраг пытанняў паскарэння і спрашчэння праходжання мяжы і мытных аперацый. Асаблівая ўвага была нададзена пытанням змянення статусаў пунктаў пропуску да Мачава-Славатычы і Пяшчатка-Полаўцы. У пункце пропуску да Мачава-Славатычы ўжо зараз у рэжыме эксперымента прапускаецца грузавы транспарт агульнай вагой да 7,5 тонн. У суткі праходзіць каля 50 такіх аўтамабіляў. Эксперымент паказвае, што ніякіх праблем з афармленнем транспарту не ўзнікае, і з польскага боку ўжо атрымана нота аб змяненні спецыялізацыі на пастаянную аснову. Пасля атрымання беларускай ноты да Мачава-Славатычы будуць прапускаць грузавы транспарт агульнай вагой да 7,5 тонн. Реконструкция была проведена этого пункта пропуска с белорусской стороны еще ранее. Там все условия для оформления, в том числе и автопоездов, есть. Единственное, что в настоящее время дорожная инфраструктура, в первую очередь с польской стороны, не позволяет пропускать груженные грузовые автопоезда. Поэтому вот принимается решение о 7,5 тоннах. Пасля заканчэння рэканструкцыі пункта пропуску Пяшчатка-Полаўцы на пачатку наступнага года ён зменіць статус з міждзяржаўнага на міжнародны, і ў ім таксама будзе прапускацца грузавы транспарт агульнай вагой да 7,5 тонн. Робіцца гэта для таго, каб разгрузіць грузавыя міжнародныя пункты пропуску і ў першую чаргу Казловічы-Карошчын. Сёння тут на ўезд у Беларусь прапускаецца да 1150 аўтамабіляў у суткі. Кіраўнікі мытных службаў абмеркавалі і перспектывы пешаходнага руху праз пункты пропуску, у прыватнасці ў пункце Пяшчатка-Полаўцы такі рух будзе арганізаваны. Таксама абмеркавалі пытанні паскарэння праходжання мяжы за кошт тэхналогій, у прыватнасці праект абмена інфармацыі аб таварах, якія перамяшчаюцца праз беларуска-польскую мяжу. Руководители таможенных служб Беларуси и Польши приняли решение о создании рабочей группы, которая в течение этого года эти вопросы все проработает. И мы считаем, что такой обмен будет, и он нам поможет принимать быстрее решения о перемещении товаров. Паскорыць праходжанне мяжы прызваны і праект электроннага браніравання тэрміна перасячэння пунктаў пропуску грузавым транспартам. Польскі бок ўжо распачаў яго ў якасці эксперыменту. Каждый по своей стороне, очевидно, будет эту колейку организовывать. Это самый первый проект на белорусско-польской и наугол на польской мяжи. Организация будет заниматься каждый бок самостоятельно. На сегодняшней встрече мы договорились, что при реализации на территорию Польши будут запрошены специалисты белорусской мытни, а белорусский бок примет польских мытников. Что касается инфраструктуры развития, то потребуется створение специальных информационных щитов, на которых будет размещена информация об часе прибытия у пункт пропуску. Людмила Салзна, Юрий Плінда, обласні новини, Брестський район.